Выставу «Чэсць Бжэсць. Прывітанне Брэст» падрыхтавалі студэнты і выкладчыкі польскай акадэміі мастацтваў. Ідэя такім чынам павіншаваць Брэст з міленіумам нарадзілася год таму. У экспазіцыі прадстаўлена 48 плакатаў, на якіх удзельнікі адлюстравалі наш горад такім, якім яны яго бачаць. Арганізатары, Генеральнае консульства Рэспублікі Польшча ў Брэсце, Акадэмія мастацтва ў Катавіцы і абласны грамадска-культурны цэнтр. Сама майстерня плаката из города Катовицы, она является одной из важнейших в Польше. Это топ of the top польского плаката. Так что мне очень приятно, что получилось представить эту выставку здесь. Подаровать ее жителям Бреста и сказать им всего хорошего на следующее тысячелетие. У праекце прынялі ўдзел 38 студэнтаў і выкладчыкаў акадэміі, якія ніколі не былі ў Брэсце. Аўтары твораў вывучалі наш горад па фатаграфіях і дакументах, знаёміліся з яго гісторыяй і культурай. Студэнты ведалі, што яны павінны зрабіць плакат, прысвечаны тысячагоддзю горада Брэста. І яны ўжо самастойна выбіралі, якая мастацкая форма падыдзе для перадачы сэнсу, якія яны хацелі трансляваць. А мы, як кіраўнікі, павінны сачыць за тым, каб яны не страцілі сваю асобу як мастака, як творцы, як стваральніка ў гэтай дзейнасці і другое, каб яны трымаліся тэмы. Сучасны, шматкультурны, дружалюбны, менавіта такім прадстаўлены Брэст на польскіх плакатах. На таком мероприятии уже не впервые. И выставки плакатов у нас проходят довольно регулярно. Сегодня говорили о том, что уже не первый год, но это другая по тематике выставка. Она мне тоже нравится. Я поэтому специально спланировала приход на эту выставку. Люди, не живущие и не знающие города, создали такую выставку плакатов, где некоторые плакаты отражают сущность нашего города. Очень понравился вот этот плакат Катажины Рахубы. Дело в том, что сначала мимо него проходишь как бы мимо, не замечая. Бросается надпись только в глаза: вот 1000 лет Бреста. Да? А если остановиться, то тут каждый увидит свое. Брастаўчане змогуць знаёміцца з экспазіцыяй «Чэсць Бжэсць» да 11 жніўня. Алеся Семеновская, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».